Вітання! І зноўку ранак, той час, які прапануе самыя розныя перспектывы. Варта крыху намагчыся і не згубіць магчымасці спасцігнуць штосьці новае, неспазнанае дагэтуль. Вось мы і збіраемся ў чарговую вандроўку і сёння кіруемся ў Гомельскую вобласць. Наперадзе фальклорная экспедыцыя з парадкавым нумарам 472. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. Где мы ходили, где гуляли, где мы ходили, где гуляли, зеленая елка, елка зелёная. И шли спевали, да гукали, и шли спевали, да гукали, зеленая елка. Двора славного мы шукали, двора славного мы шукали, зеленая елка, елка зеленая. Да вас у гости завитали, да вас у гости завитали, зеленая елка. Елка зелёная, господара мы привитали, господара мы привитали, зеленая елка, елка зелёная. Прокладаем маршрут с центра на поўдзень краіны, пераадольваем адлегласць у 244 кіламетры і прыпыняемся ў Капаткевічах, што ў Петрыкаўскім раёне. Тут, абяцаю, нам будзе на каго паглядзець і што паслухаць. І, як вы бадай ведаеце, я абавязкова распавяду пра самыя цікавыя месцы, факты, легенды паселішча. Ну а пакуль час кіраваць позірку студыю гуказапісу. Там таксама сабраліся людзі апантаныя. Яны прагнуць як мага хутчэй распачаць работу над апрацоўкай традыцыйнай каляднай песні. Гэта наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і юныя спявачкі Маргарыта Слежук, Юлиана Шибицкая и Милана Бахар. Витаю вас! Оксана, привет! С радостью приветствую наших телезрителей. Сегодня нам предстоит по-настоящему коллективное творчество. В студии целых 3 юных солистки. Впрочем, уверен, что их опыт позволит быстро и качественно справиться с поставленной задачей. Юлиана, привет! Добрый день. Как твое настроение? Все супер. А ты знаешь, что такое колядки? Да, знаю. Колядки – это обрядовые песни, которые поют в рождественские праздники. Приходилось ли тебе петь народные песни? Да, приходилось, и не один раз. В моем репертуаре есть народные песни. Ну, давай начнем. Хорошо. Маргарыта Слежук, Юлиана Шибицкая и Милана Бахар – солисткі сямейнай студыі «Лемары», неаднаразовыя пераможцы міжнародных і нацыянальных конкурсаў і праектаў. Кірункі работы студыі, вакал, тэатральнае майстэрства, маляванне, школа развіцця, праграма «Адораныя дзеткі». Лявоніха!
загорайте, падай спать. Ви пам'ятаєте, ми ў мястэчку Капаткевіча, што ў Петрыкаўскім раёне маецца тут багата тапонімаў. Так, напрыклад, на поўначы паселішча некалі жыла памешчыца Сабіна. Таму і месца тое дагэтуль называюць Сабінавае поле. Мясціна ў Капаткевічах, дзе зараз вуліца Камсамольская, Калініна, называецца Падамолка. Раней, калі Птіч была судаходнай, яна вельмі моцна разлівалася ў час веснавога паводку. Калі вада спадала, то заставалася вельмі багата ракушак, якія з часам драбіліся і ператвараліся ў памол. Адсюль і пайшла назва Падамолка. Ну што ж, каб трымаць руку на пульсе і не губляць сувязь з рэчаіснасцю, віртуальна пераносімся ад выдатных танцораў ды пявуней у Капаткевічах Петрыкаўскага раёна ў Мінск. Яшчэ вернемся туды на аўтэнтычную дыскатэку акурат пасля таго, як пацікавімся, ці знойдзена паразуменне паміж пакаленнямі творцаў у нашай студыі гуказапісу. Зазірнем да ўдзельніцаў студыі Лемары і аранжыроўшчыка Артёма Кондратюка. Где мы ходили, где гуляли, где мы ходили, где гуляли, зеленая елка, елка зеленая.
Ішли спявали, ды гукали, ішли спявали, ды гукали. Зеленая елка, елка зелена. Юлиана, все прекрасно. Мне нравится, как ты исполняешь эту песню. Ты же участвовала в конкурсах, да? Да, участвовала. Скажи, какой из них самый запоминающийся и где он проходил? Мой самый запоминающийся конкурс проходил в Тунисе. Там мы не только участвовали в конкурсе, но еще и ездили на концерт. Отлично. Юлиана, мы записали с тобой всю твою партию. Зови подружек. Хорошо. Карапет, музыкантики. Полька, веретено. Есть такий танець краковяк. Мы сегодня базуемся у Капаткевичах Петрикаўскага района. Дык вось, на схіле гары Маят, што непадалёк ад аўтадарогі Капаткевіча-Чалюшевічы, маецца урочышча Каўпак, вядомае як святое месца. На гары б'е крыніца, вада з яе пазбаўляе ад шматлікіх хваробаў і не замярзае нават у маразы. Распавядаюць, некалі стары пан упадабаў маладую дзяўчыну і загадаў сілаю прывесці яе ў маёнтак. Збегла яна неяк уначы на гару, дзе стаяла каплічка, і ўсю ноч праплакала. А зранку з-пад зямлі прабілася крынічка з чыстай, нібы дзявочыя слёзы вадой. На гэтым месцы цяпер стаіць святы крыж. Дубовы зруб, які агароджвае крыніцу, быў пабудаваны ў сярэдзіне 20-га стагоддзя. У 2000 годзе крыніцу асвячаў епіскап Тураўскі і Мазырскі уладыка Стэфан. Родиши, это ж
кроку умоўна тэлепартуемся з фальклорнага танцполу ў Капаткевічах, што ў Петрыкаўскім раёне, сюды ў сталічную студыю. Дарэчы, у беларускіх народных танцах, як у адным з элементаў фальклору, захаваліся старажытныя архаічныя рысы. А гэта дазваляе вывучаць нацыянальную культуру ўвогуле. А вось які ўнёсак зробяць у сучаснае мастацтва наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і юныя салісткі студыі «Лімары», давайте пацікавімся. Твара слаўнага мы шукалі, твара слаўнага мы шукалі. Зялёная ёлка, ёлка зялёная. Ну и так, я приветствую самых ярких маленьких звездочек в нашей студии. Привет, девчонки! Привет, привет. Как ваше настроение? Хорошо, идеально. Девочки, вы очень здорово начали исполнение. Даже никаких претензий нет. Хочу поинтересоваться, есть ли у вас какие-нибудь кумиры? Ну да, у меня любимый певец это Алексей Воробьев. А как артистки, чего вы хотели бы достичь в своей карьере? Ну, я бы хотела научиться очень хорошо петь и выступать на больших концертах. Я хочу, чтобы коронавирус уже закончился, и мы летали в разные страны петь. Ну что ж, а мы продолжаем. По-ранейшаму бавім час у Капаткевічах Петрыкаўскага раёна. Пра паходжанне назвы паселішча маецца мясцовая легенда. Дык вось некалі жыў тут гаспадар, Мікітам звалі. Вакол яго жытла былі непраходныя балоты. Зямлі ў Мікіты было небагата, як дзве будыніны паставіць, а сям'я вялікая распладзілася. Адну дачку аддалі замуж, другую. Вось і малодшы сын Марцін падрос. Але ніяк не мог ажаніцца, бо бацькам нават не было зямлі, каб яму даць на ўласную гаспадарку. Неяк у лесе сустрэў ён старога нямоглага дзеда. Накарміў, прывёў у хату пераначаваць. Удзячны стары сказаў: «Тут жа ў балотах такая зямля, што яе хоць на хлеб намазвай. Толькі канавы трэба выкапаць». Так той Марцін усё жыццё капаў канавы, асушваючы балоты. А месца, дзе ягоная сям'я пасялілася, назвалі Капаткевіч.
елка зеленая. Девочки, мы закончили писать песню. Мне очень понравилось, как вы все исполнили. Это было очень классно. Скажите, какие у вас впечатления? Но мне, в принципе, все понравилось. Мне тоже все понравилось. Комфортно ли вам было? Не боялись ничего? Тут все очень-очень комфортно. Да, тут приятно. Ну что ж, будем прощаться. За гэты час набыла новае аблічча старажытная калядная песня, да і наша вандроўка ў Петрыкаўскі раён застаецца ў мінулым. Давайте ж ацэнім, наколькі арганічна адчуваюць сябе ў народным матэрыяле выхаванкі студыі Лемары. Слухаем, дзе мы хадзілі ў іх выкананні і сустракаемся праз тыдзень, каб спасцігнуць яшчэ якія таямніцы і скарбы з нашага агульнага мінулага. Да таго ж усе пантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў нескарочаным варыянце на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Где мы ходили, где гуляли, где мы ходили, где гуляли, зеленая елка, елка зелена. И шли спевали, ды гукали, и шли спевали, ды гукали, зеленая елка, елка зелена. Твара славна, ми шукали, твара славна, ми шукали, зелена елка, елка зелена. До вас у гості завітали, до вас у гості завітали, зелена елка, елка зелена. Господаря мы привітали, господаря мы привітали, зелена елка, елка зелена. Танчим? Фонарики. Напереди. О, напереди. Поехали. Улыбаемся. Скоро я скажу привет. Давай, подружка. Раз. И два. Оп, оп.